Нягледзячы на ўсе складанасці, мінулым годам у Гомелі могуць ганарыцца. З 7 асноўных паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця выкананы 6. Такіх дасягненняў няма ні ў аднаго іншага абласнога цэнтра Беларусі. Станоўчая сальда знешняга гандлю ў 1 мільярд долараў. 12 новых рынкаў збыту прадукцыі, у тым ліку Бразілія, Канада, Куба, Камерун. Нарошчванню экспарту ўвогуле надавалася асаблівая ўвага. У тым ліку па гэтай прычыне трэці год запар лепшым прадпрыемствам абласнога цэнтра становіцца Гомельскі хімзавод. За апошнюю пяцігодку тут павялічылі паказчык экспарту ўдвая. Зараз працягваецца мадэрнізацыя вытворчасці. Апошні рэалізаваны праект дазволіў знізіць спажыванне электраэнергіі на ўчастку фосфорнай кіслаты амаль у 7 разоў. Когда первый раз становишься, ну, можно подумать, что это случайность. Но когда второй, третий, это очень сложно удержать пальму первенства. Но, тем не менее, коллектив работает для того, чтобы удержать позиции и в городе, и в области, и в стране в целом. Для того, чтобы обеспечивать внутренний рынок наших сельхозпроизводителей качественными минеральными удобрениями, а также обеспечивать и экспортный потенциал. Для справки скажу, что мы более 75% в прошлом году отгрузили наши продукции на экспорт. З 22 прадпрыемстваў і арганізацый, занесеных на гарадскую дошку гонару па выніках 2015 года, лідарскія пазіцыі пацвердзілі 8. Сярод раёнаў лепшым прызнаны савецкі. Пераможцы ў сваіх намінацыях таксама Медпласт, Сантэкс, домабудаўнічы камбінат, Гомельская ЦЭЦ-2 і 6-ы аўтобусны парк. Апрача таго, на гарадскую дошку гонару занесены ГГТУ імя Сухога і 51-я гімназія. Падчас урачыстай цырымоніі ўзнагароджвання яшчэ раз адзначаецца, у прадпрыемстваў і арганізацыі Гомеля вялікі патэнцыял, які дазваляе казаць не толькі аб магчымасці дасягнення высокіх вытворчых паказчыкаў, але і аб паляпшэнні дабрабыту гамельчан. Ва ўсялякім выпадку выкананне пастаўлены прэзідэнтам задачы аб павелічэнні сярэдняй зарплаты да 1000 рублёў у гарвыканкаме лічаць рэальным. Разработалі комплекс мероприятий, причем по всем отраслям, по всем ключевым предприятиям. Дошли, как говорится, до всех отраслей, в том числе даже социального блока, которые предусматривают на конец года выход вот на заданные параметры. Поэтому я, вот, учитывая, что сейчас довольно, ну, это видно, и по первому кварталу текущего года наша промышленность, она на подъеме, то, в принципе, я, ну, оптимистично рассматриваю эти планы. Да у нас, наверное, и другого выбора нет. Олесь Унцюров, Ольга Коновалова, Ігор Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».